Мои дорогие парафияне, умилованные у Христе Пану браты и сестры, дорогие слухачи штонедельной проповеди праз сродки массовой информации. Być może wy tak samo niedawno czuli, że u Rosji zdarzył się taki wypadek nieszczęśliwy, jaki kranął serce mnogich ludzi, teleglądaczów przede wszystkim. Ефремов, znany народный artyst, u stanie takim nadużywania alkoholu i on ci zasnął za rulem, ci что, ale ujechał u лобовое сутыкnięcie u грузовый, здається, автомобиль, и там загинув водитель. І учора або позавчора мне трафіў праз інтаграм яго асабістае такое пакаянне публічнае, дзе ён ужо ў сталым узросце, вы добра ведаеце, артыст, я яго вельмі таксама шаную, і мне нават сэрца разбалілася, калі я праслухаў ягонае это пакаянне. Ён перапрашаў за гэты выпадак усіх людзей і сям'ю загінуўшага чалавека і сказаў такія словы: «Нет мне прощения». И переживаю за яго, и молю Бога, каб Господь дал ему познание, каб он открыл Библию, каб он зразумел тое, что мы сегодня с вами почули у другим читании с послания святого апостола Павла до Римлян. Калі мы были еще слабыми, Христос у вызначений час помер за безбожных. Бо навряд ці нехта помре за праведника. Може, за доброго чоловіка нехта й одважиться померти. Бог доказывая свою любовь до нас тем, что Христос помер за нас, коли мы были еще грешниками. И тем больше теперь, оправданные Ягоной кровью, мы, оправданные кровью Божьего Сына, будем избавлены праз Его от гневу. Поеднавшися, мы тем больше избавимся праз Его життя. Мы, оправданные браты и сестры, праз смерть Иисуса, Бог нас оправдывает, и тому мы стоим у колейках до сакраменту покаяния, до святой споведи, и завсёды маем шанс пробачения, потому что мы оправданы смертью, кровью Иисуса Христа. И никто не может сказать, что я не маю шанса пробачения. Помните, браты и сестры, не можно дать дьяволу загнать человека в тупик, что бы у житті не здарилося, якую б он помилку не зробив. Ці в гэтым випадку народного артиста, або в іншому випадку. Мне это лежит на сердце, потому что изнова до меня дошла информация, что у ближайшей парафии молодой человек повесился 31 год. Сколько самогубства в нашей краине. Сколько ситуаций таких, что люди зараз, вы знаете, в этот час пандемии, знехвочиваются, опускают руки, не бачат же некого просвету и сенсу. Мои дорогие, мы оправдываемся смертью Иисуса. Иисус на себе взял нашу смерть. И мы не можем позволить дьяволу, как свою або життя іншого чоловіка знищити. Ми завжди маємо шанс пробачення. Найважніше, щоб наше серце було відкрите на Отца з покаянням.
з глибоким покаянням. Мне хотілося б навіть зустрітися з тим артистом і сказати йому те, що я зараз кажу. Калі ты адкрыў сэрца на публічнае пакаянне і ты перапрашаеш, ты зразумеў, хто з нас без граху? Хто з нас, людзей, без граху? Неважна, прэзідэнт гэта, міністр гэта, біскуп гэта, ці святар, ці монах, ці монахіня. Хто з нас без граху? Д'ябал можа кожнаму падставіць подножку і каб ён паслізнуўся. Але Слово Божае нам кажа, мы ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Христа, дзякуючы якому мы атрымалі паяднанне. Это апошнія словы сённяшняе другога чытання. Праз Езуса мы маем паяднанне з Отцом. Помните, мои дорогие, што бы ни было, якія жыццёвыя цяжкасці нас не сустрэлі, мы маем заўсёды шанс паяднацца з Отцом. Это вельмі важна. Паважаныя слухачы, в нядзельнай пропаведзі сённяшняй, я думаю, што многія з вас у момент, калі не маеце магчымасці па прычыне самаізаляцыі быць у храмах, падысці да святой споведзі, прыняць святую камунію, можа ўжо ў вас у сваёй галаве ціснуцца такія думкі, а навошта, а як далей, а які сэнс і так далей. Не паддавайцеся правакацыі д'ябла. Господь глядзіць на вас, як на сваіх дзетак. Сённяшні рэфрэн: мы яго народ і авечкі ягонай паствы. Отец глядзіць на сваіх дзетак заўсёды з любоўю, не з асуджэннем, не з гневам, не са злосцю. Сапраўдны Отец, якія бы сітуацыі жыццёвыя ў яго дзяцей не здараліся, ён заўсёды з адкрытым сэрцам чакае. Мы ведаем прыпавесць пра блуднага сына. Тут ёсць тоже бацька, не? У яго 3 дзетак. І што б ні сталася з ягонымі дзецьмі, як бы яны ў сваім жыцці не рабілі бы некія памылкі, ці ж сэрца ягонае бацькоўскае, а ён чалавек, не? Будзе закрыта на сваіх дзяцей, да ніколі. Бо ён веруючы, тым больш. Не? А уявіце сабе, якое сэрца Отца, Бога Отца. А провокация дьявола это такая, что вось отвернуть нас от Отца. Отвернуть нас от пробачения. Развернуть нас у другі бок. Тому, мои хорошие, вось у контексте тых розных ситуаций жыццёвых, якія мы назіраем, ведаеце з уласных сем'яў таксама, можа нават з уласнага опыта, можа нават у вас неаднакратна праз галаву праціскаліся такія думкі пра самагубства, пра нежаданне жыццё. Памятайце, гэта ад злога. Бо Бог нас ніколі не асуджае. Ён даказаў нам сваю любоў тым, паўтараю яшчэ раз, што Христос памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Раз і назаўсёды. Памёр і ўваскрос. Каб мы маглі збавіцца праз ягонае жыццё. Мы спасаемся праз жыццё Ісуса. Ён для чаго воскрос? Каб паказаць нам, што Бог мае ўладу над жыццём і смерцю. Сённяшняе Евангелие пачынаецца словамі: Езус, убачыўшы натоўп людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясілены і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастыра. Помніце, мои дорогие, помніце, што адзіны пастыр, который ніколі не пакідае сваёй самай заблудшай авечкі, это Езус. Бо дорогой крывёю ён нас откупіў. Слишком дорогой, каб пакінуць нас на самацёк. Але наша воля, мы сваю волю павінны заўсёды накіроўваць на неба.
І тады нас ніхто не зламае. Калі не накіроўваем, то злы дух можа зламаць чалавека. Але нават у гэты момант, калі зламае чалавека, калі знішчыць яго, то сэрца, адкрытае на пакаянне і на любячага Бога, это тая нітачка, за якую Отец трымае душу і не дазволіць ёй загінуць. Помніце пра гэта. Няхай Господь праз сённяшняе Евангелие, праз тое, што Ён паслаў вучняў, паслаў апосталаў, каб яны былі пастырамі, пакажа нам усім веруючым людзям, што Бог не пакінуў нас на самацёк, толькі мы павінны адкрываць сэрца на Господа і жыць у ягонай прысутнасці і свядомасці таго, што Бог нас любіць. Амінь.